Мы сюды прыйшлі смяяцца. Калі ласка. Мы сюды прыйшлі смяяцца. Забаўляцца, выдурняцца. Забаўляцца, выдурняцца. Канешне, хоць сям'я ў нас беларускамоўная, дзеткі ходзяць у беларускі садок, але гэтага ўсё роўна недастаткова, таму што для таго, каб навучыцца мове, трэба мець атачэнне беларускамоўнае. З тых, што пералічваюць людзі, каля десятка стандартных адгаворак, насамрэч ёсць толькі адна: няма з кім гаварыць па-беларуску. І вось мы вырашаем менавіта гэтую праблему, калі вам наспела патрэба гаварыць па-беларуску. Руки, а тут волосы, Волосы, тут голова, так. Очки, носик, очки, ротик, Так. голова, гузики. І нават гузики. И ботики, и ножки. У нас у класе 21 чалавек, і гэта проста людзі з раёну. Іх быў выбар пайсці там у Б ці В клас, дзе навучанне на рускай мове, але яны чамусьці выбіраюць А клас, дзе навучанне только на беларускай мове. Я не разумею, што значыць пятая колонна, але ж гэта людзі, суседзі, якія хадзілі з намі радам у садок, гэта тыя ж самыя людзі, што і тут.